Доброго ранку. Усім салют. Рада вітаць вас у нашым добраранку. Дапамагайце мне. Ты пішаш ліст камусьці? Праверыш, ці не напісаў ты з памылкамі? Здаецца, памылак я не раблю. А вось цёплыя словы можаце падабраць. А для каго словы прызначаны? Для твайго сябра ці сяброўкі? Мы іх ведаем. Я пішу ліст да дэльфінаў. Ой, а ты з імі знаёмы? Асабіста не. Але я пра іх вельмі шмат ведаю. Яны такія цудоўныя. І таму я вырашыў адправіць ім ліст з цёплымі словамі. Лесік, ты ўсё добра прыдумаў. Мы з Касей залучаемся да цёплых слоў. Але дельфінаў ўжо вельмі многа. Каму ты ліст адпраўляеш? У мяне ёсць адзін знаёмы дэльфін. Ён пісьмо атрымае, а потым раскажа сваякам, што яны нам падабаюцца. А імя у твайго дельфіна ёсць? Яго завуць Фліп. Фліп, вельмі вясёлае імя. Цікава, а ці ўсе дэльфіны маюць свае імёны? У гарадскіх дельфінарыях абавязкова кожны дэльфін мае імя. Але ў марах-акіянах самі дэльфіны даюць імя сваім дзеткам. І прычым гэтыя імёны не паўтараюцца. І дэльфіны адклікаюцца на сваё імя. Дэльфіны зусім як людзі. У іх шмат агульнага. Напрыклад, дэльфіны перадаюць інфармацыю адзін аднаму прыкладна так, як гэта робяць людзі. Значыць, у іх ёсць свая мова, так? Яны нават размаўляюць на розных мовах, ці дакладней на розных дыялектах. Да таго ж, дэльфіны могуць перагаворвацца на вялікай адлегласці. Вось гэта балбатуны. А яшчэ дэльфіны добрыя спартсмены. Яны могуць праплыць на вялікай хуткасці значную адлегласць. І пры гэтым яны бачаць, што адбываецца адразу наперадзе, па баках і ззаду. Мне б такія. Гэта вельмі карысная уласцівасць. Яны такія міленькія, так і хочацца з імі паплаваць. А ведаеце, што прыгожанькіх і разумненькіх дэльфінчыкаў вельмі баяцца зубатыя акулы? Ніколі б не паверыла, што акулы могуць кагосьці баяцца. Аказваецца, дэльфіны лёгка могуць адагнаць гэтых шматзубых страшылак ад берага. Дельфінчыкі яшчэ і такія адважныя. Давайце хутчэй адпраўляць ім ліст. А яшчэ давайце запросім іх разам з намі паглядзець ранішні мультфільм. Сябры, а хто з вас плаваў з ластамі? Я аднойчы спрабаваў. Сапраўды атрымліваецца хутчэй. Правільна, плавец больш на жвавую рыбку падобны і хуткасць павялічваецца. А акваланг хто-небудзь прымяраў? Не, акваланг для дайвераў. Нам яшчэ ранавата. Затое так цікава плаваць пад вадой і разглядаць усё насамрэч, а не па тэлевізары. А ведаеце, дзе з'явіўся першы акваланг? Ой, ну падкажы, ты ж у нас разумнік. Стварэнню апарата, у якім можна знаходзіцца пад вадой, мы абавязаны французам. І ці даўно прыдумалі такую карысную прыладу? У гісторыі вынаходстваў так бывае, што прыкладна ў адзін і той жа час некалькі вынаходнікаў прыдумваюць вельмі падобныя прылады. Так адбылося і з аквалангам? Менавіта у сярэдзіне 19 стагоддзя. Ці іншымі словамі, трошкі больш за 150 гадоў таму. Дзякуй, Танечка. Дык вось, два французы працавалі над стварэннем апарата, у якім можна было працаваць пад зямлёй у шахце. І адзін з вынаходнікаў прапанаваў паспрабаваць у такім апараце апусціцца пад ваду. Гэта і быў першы акваланг? Можна лічыць, што гэта быў прадзядуля акваланга, а імя стваральніка Агюст Денейруз. А я магу параіць нашым гледачам прачытаць вельмі цікавую кнігу Жюля Верна «20 000 лье пад вадой». У ёй вы якраз знойдзеце апісанне першага акваланга. У Жюля Верна шмат цікавых кніжак. Хто любіць прыгоды і навуковую фантастыку, ягоныя гісторыі для вас. А мне так захацелася прымерыць які-небудзь самы сучасны акваланг. І абавязкова зрабіць у ім шмат-шмат фотаздымкаў. Пакуль Касечка будзе марыць, я прапаную паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. А я вельмі хачу сёння адправіцца на возера, легчы на ваду, раскінуць лапы і ляжаць быццам марская зорачка. Я таксама люблю марскую зорачку на вадзе рабіць. Калі я толькі вучылася плаваць, трэнер заўсёды даваў нам такое практыкаванне. Дзяўчынкі, я нагадаю, што купацца ў возеры можна толькі пад наглядам дарослых. А калі мы добра
плаваем. Не мае розніцы, добра вы ўмееце плаваць ці толькі вучыцеся. Дарослы павінен быць побач з вамі. Я попрошу сваіх бацькоў схадзіць разам з намі на возера. Дякуй, Танечка, гэта цудоўна. Кася, называеш цябе марской зорачкай. А ты ведаеш, што гэта за зорачкі такія? Я лічу, што марскімі зорачкамі становяцца знічкі, якія з неба падаюць у ваду. Плюх! І ты марская зорка. Не, Кася, зоркі з неба тут ні пры чым. Яны марскім зорачкам нават не сваякі. Марскія зоркі – гэта асобны жывы арганізм. І ў іх заўсёды 5 ножак? Можна лічыць, што ў марскіх зорачак гэта ручкі, а вось колькасць іх можа мяняцца ад 5 і больш. Яны імі перабіраюць і хутка плаваюць таму. На самой справе марскія зоркі не ўмеюць плаваць. Быць такога не можа. Але так ёсць. Яны ўмеюць толькі перасоўвацца па дне, прычым робяць гэта вельмі павольна. А я ведаю, што зоркі трошкі чароўныя, таму што яны могуць аднаўляць свае рукі праменчыкі. Усё правільна. А яшчэ некаторыя з іх маюць калючкі. Так што не падыходзь, балюча ўшчыкне. А выглядаюць марскія зоркі такімі прыгожанькімі. Я лічыла, што ўсе яны вельмі добрыя і ласкавыя. Ёсць дружалюбныя марскія зоркі, а ёсць і вялікія злюкі. Але кожная з зорак мае сваё сапраўднае сэрца. І яшчэ цікава, што замест крыві ў гэтых істот салёная марская вада. Марскія зоркі адны з самых старажытных жыхароў на зямлі. Прыкладна ў той жа час на планеце з'явіліся і кракадзілы. І ў марскіх зорачак такі ж добры апетыт, як і ў кракадзілаў. Ой, нешта і мне перакусіць захацелася. Зараз гэта можам зрабіць. А яшчэ паглядзіць наш ранішні мультфільм. А вось я хачу знайсці добрага трэнера, які б навучыў мяне ныраць. Кася, ты не ў алімпійскія чэмпіёнкі вырашыў запісацца? Калі Кася што-небудзь прыдумала, абавязкова дойдзе да сваёй мэты. І вам прапаную так рабіць. Тады магу параіць табе белага мішку. Ён цудоўна нырае. Так, белы мядзведзь умее затрымліваць дыханне і апускацца на глыбіню ў 200 метраў. Яшчэ можна павучыцца ныраць у цюленя. А гэты спартсмен можа быць пад вадой да 15 хвілін. Гэтыя цудоўныя трэнеры любяць плаваць у халоднай вадзе, а я люблю купацца ў цёплай. Тады можаш паспрабаваць узяць у іх відэаўрокі. Тады і да халоднага акіяна не трэба адпраўляцца. І праўда, а чаму не? Да канца канікул час ёсць, можна і патрэніравацца. А зараз давайце паглядзім яшчэ адзін мультфільм. Так, давайце пералічым планы на сёння, каб ні на што не забыцца. Па-першае, мы адправім ліст сябрам-дельфінчыкам. Па-другое, пойдзем на возера вучыцца плаваць. Толькі возьмем з сабой маіх бацькоў. Па-трэцяе, мы знойдзем час, каб пачытаць кніжкі. І яшчэ я прапаную знайсці час, каб намаляваць прыгожую марскую зорачку. Яны могуць быць розных памераў, формаў і колераў. І мы жадаем усім нашым гледачам такога ж каляровага настрою. І не забудзьцеся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!